Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем распавядаць вам пра падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі і вакол яе. І будзем мы гэта рабіць нарэшце з нашым госцем, дарадцам Святланы Ціхановскай па юрыдычных пытаннях Леонідам Марозавым. Прывітанне, Леонід. Вітання, Зміцер. Ну, я адразу выбачаюся перад нашими гледачамі і слухачамі за тое, што мінулы абяцаны эфір у мінулую пятніцу не атрымаўся па тэхнічных накладках. Леонід быў у дарозе, не атрымалася звязацца. Ледзь не сарвалася і зараз. Нешта там, ці то Zoom, не то рэжым, нешта чудзіў, але мы прорваліся і зараз пагаворым. Дарэчы, вось пра прорваліся. Леонід, вы написали пра тое, што, ну, і, в прынцыпе, гэта інфармацыя пайшла шмат дзе про тое, што Рада ААН па правах чалавека працягнула мандаты і спецыяльнага дакладчыка і групы незалежных экспертаў па Беларусі на яшчэ 1 год. У дачыненні да вось гэтага працягнення да гэтай падзеі тэрмін прорваліся таксама падыходзіць ці не? Як адбываўся гэты працэс і што ён азначае? Мне падаецца, што можно сказаць прорваліся, але тут заслуга такая, может быть, всіх дэмакратычных актараў, якія змагаліся і кожны расказалі пра тое, што трэба прадаўжаць гэты мандат. Просто мы уже настолькі звыкліся, так, што пра Беларусь кажуць і ОАН, і дзесьці яшчэ, што падаецца, яно само сабой все робіцца, так, і што гэтыя мандаты прадліваюцца. Але мандаты спецдакладчыка і асабіста групы з 3 экспертаў, гэта штосьці такое даволі унікальнае, асабіста для Беларусі, для нашага рэгіёну. Таму, калі мы кожны раз прыязджалі, казалі, што іх трэба падтрымаць, таму што яны вельмі добрую справу зробяць. Напрыклад, некалькі тыдняў назад, калі мы з Алесем Бяляцкім былі вярхоўным камісарам, мы таксама казалі, што гэтыя мандаты трэба прадліваць, каб яны працягвалі сваю працу. Можа быць, яна зараз не бачна для ўсіх беларусаў, але яны рэпорты свае публікуюць, можа быць, не для ўсіх яны цікавыя. Але ўсё ж такі, я чамусьці зараз згадаў кніжкі, якія вы робіце, Зміцер, пра гісторыю, а я, можа быць, які-то ўклад свой укладываю ў гэтыя рэпорты юрыдычныя. Калі мы вернемся, нам будзе з чым працаваць. Таму што зараз адных пастоў у Фейсбуке не хопіць, каб вярнуцца, так, і усталяваць ісціну, як мы кажам, мы просто працуем яшчэ за пераходнай справядлівасцю, таму, конечно, гэта такая, можна сказаць, перамога дэмакратычных сілаў і праабаронцаў у тым ліку, якія зрабілі большую частку гэтай працы, так. Але вы два моманты вы сказали, так. Унікальнасць гэтых вот мандатаў, то бок у чым гэтая унікальнасць? Вы сказали, мы з Бяляцкім даказывалі неабходнасць працягнення гэтых мандатаў, а што была пагроза, што яны не будуць працягнутыя? Заўсёды ёсць краіны, Зміцер, якім это не падабаецца, і мы бачылі, таксама у нас у Святлане Ціхановскай тэлеграме ёсць скрынь, дзе бачна, якія краіны не падтрымліваюць. І, безумоўна, не ўсе жадаюць, каб гэты мандат прадліваўся, таму што пажадаюць наладзіць стасункі з Беларусю і шмат яшчэ чаго. Калі мы бярэм, напрыклад, інстытут і спецдакладчыка і працоўнай групы, чаму яны унікальныя? Таму што ў сістэме ААНаўскай ўжо ёсць камітэты, іх даволі шмат, яны профільныя, і туды можна звяртацца. І трэба звяртацца. Але калі штосьці крызіснае, то ў сістэме ААН падкрэсліваюць гэта менавіта такімі інстытуцыямі, спецдакладчыкамі. А калі зусім дрэнна, то працоўнай групай, якая складаецца з 3 чалавек таксама. І мы з імі ў Жэневе сустракаліся. Усе краіны жадаюць, ну не ўсе краіны, некаторыя краіны жадаюць, каб гэта не было, а па-другое, пра крызіс ААН з боку погляда фінансавання. Это таксама трэба ўлічваць, што такія цяжкія часы, ну калі параўноўваць, будзем шчырымі, Зміцер, калі мы параўноўваем, а зараз какие-нибудь сітуацыю ў Іране, ці, напрыклад, Судане, ці дзесь яшчэ, і беларускую сітуацыю, то зараз яна можа быць не на першых старонках часопісаў. Там кожны раз падкрэсліваць это і трымаць Беларусь у аджэндзе даволі цяжка. І што это атрымалася, мне падаецца поспех усіх нас. Давайте вот у працяг тэмы акурат таки звернемся до нашага чату, тому что ёсць цікавыя пытанні да вожыка, ад вожыка патрыёта, да прыкладу, пытанне. Дарэчы, мне тут уже писали, что про вожыка патрыёта, які вельмі часто у нас у каментарах задае слушныя пытанні, уже нават мемы складаюць. Вожык, калі чуў, то скінь, цікава паслухай, что там ты мемным за чуваком таким стаў. Але вось сапраўды важное пытанне. Вось цяпер Ціхановскі, Калеснікава, Бабарыка, Бяляцкі не за кратамі. І
кажуць, што ў парадыгме заходніх краінаў нібы ўсё стало добра. Ці гэта сапраўды так і як ім патлумачыць, што нічога не змянілася? Добрае пытанне, вельмі добрае пытанне. Я не ўпэўнены, Зміцер, што вожак патрыёт гэта ён. Калі мы янадаваць таксама не пакрузім, то таксама прывітанне. Я бачу на шматлікіх эфірах, што прысутнічае са святам і прывітанне, безумоўна, добрае пытанне. Тут што трэба распавядаць, калі мы кажам, што людзей вызваляюць. Мы, безумоўна, пачынаем спачатку пра слово «вызваляюць». Што гэта значыць? Калі людзей выкідваюць у краіну, дзе вайна, я маю на ўвазе Марыю Калеснікаву ці Ціхановскага таксама і без дакументаў, і без нейкіх правоў, то мне падаецца, што само слово «вызвалянне» тут не падыходзіць. І мы, безумоўна, растлумачваем міжнародным партнёрам, што так не працуюць. Але яшчэ адзін момант, што рэжым жадае, можа быць, зрабіць. Яны з апошніх партый выкідваюць людзей, так сказаць, за імёнамі. Але мы амаль што тысячу чалавек знаходзяцца, якіх мы не ведаем. Не ведаем. Мы, безумоўна, ведаем спісы, але пра іх мала хто памятаць. І моя адна з задач таксама растлумачыць, што нічога не скончылася. Гэты рэпрэсіі проста змянілі фармат свой. Мы бачым, от толькі, колькі на мінулым тыдні, Зміцер, новая тэндэнцыя пайшла, калі так званыя пашпарты пачалі абнуляць. Так, і кожны раз трэба растлумачваць, што не скончыўся 20-й год. І таксама рэпрэсіі, што яны новыя. І грамадству, якое, і людзі, якія пераязджаюць у Беларусь, з Беларусі ў Еўропу, ацаніце, мне падаецца, Зміцер, мінулы раз сказалі з вами, што з апошняй статыстыкі, я тут трымаў дакументы Еўрапейскага звязу, з 20-го года па 24-25 пачатак у Еўропе беларусаў атрымала такі пластык, які ў нас з вами ёсць, карты побытам, толькі ў Польшы, па ўсёй Еўропе, 1 200 000 чалавек. Это атрымала. Дзеля справядлівасці трэба сказаць, што, ну, окей, мы пасля 2 год іх трэба абнаўляць, так, это дакументы пластык. Тады 600 000, 500 атрымаюцца, паўмільёна чалавек, якіх знаходзяцца. І гэтыя рэпрэсіі працягваюцца ў дачыненні іх таксама. Я не кажу пра то, што пашпарт уже нельга змяніць, да, у амбасадзе, але літаральна учора, калі ехаў таксама дадому, мне прыйшоў запыт зноў такі, што чалавека шукаюць в Інтэрполе. Это праблема, з якой мы не можам разабрацца, але я думаю, што ёсць думкі, як з гэтым змагацца. Таму па мне падаецца, калі мы зараз з вами сядзім, вы ў Варшаве, а я сяджу ў Познані, в Польшы, і не можам рабіць гэты эфір у студыі ў Менску, пра адмену і пра змяненне рэжыму і пра сітуацыю казаць нельга. Давайте мы да тэмы пашпартоў вернемся трошку пазней яшчэ, а зараз яшчэ працягнем на вот спецдакладчыка. Некалькі момантаў. Ці змянілася, ну, дакладней, я ведаю, што не змянілася сітуацыя ўжо колькі гадоў, ну, здаецца, ад самага пачатку ўвядзення гэтага мандата спецдакладчыка ААН па Беларусі у гэтага спецдакладчыка не было магчымасці наведаваць Беларусь. Ну, прынамсі, можа быць, там на самым пачатку, калі толькі. І сёння тая ж самая сітуацыя, ну, гэта відавочна. Як у такіх сітуацыях, якім чынам спецдакладчыкі збіраюць свае неабходныя факты і ўсё астатняе, што яны ўкладаюць у свае даклады? З большай часткі яны знаходзяцца ці ў суседніх краінах з Беларусю, ці таксама часам, напрыклад, і я не здзіўлюсь, што спецдакладчыкі, але ў маім выпадку, калі ўжо казаў пра Інтэрпол, ён звяртаецца і да Расіі. Таксама да МІДа і звяртаецца і пытаецца, ці нету беларусаў у обшукі там. І пасля звяртаецца да Беларусі, якая амаль не адказвае. Што тычыцца рэжыму з Менску, то камунікацыю я не здзіўлюсь і думаю, што ў іх ёсць. То, што іх няма палітычнай волі завітаць не саму ж да Менску, гэта адна справа. І ён якраз таки збірае і рознымі сродкамі, і онлайн, і офлайн, і шмат чаго. Што з кропкі погляду практычна, што зараз робіцца, гэта дакументацыя, безумоўна. Але можа быць такая не то што навіна, але гісторыя, якая не то што здзівіла, а таксама падкрэсліла, што ААН часамі працуе
У сістэме АНУскай ёсць шмат камітэтаў, ёсць камітэт па ліквідацыі дыскрымінацыі у адносінах да жанчын. І калі памятаеце, я думаю, што вы з Менску, я не памятаю, не ведаю, жылі вы ў Менску ці не, раней, калі ішлі на стадыёны, была толькі адна чарга security, і там стаялі амаль што адні мужчыны, якія праверялі людзей. І тут, после 2010 года, после 2010 года ў Менску была пададзена скарга ООН Ольга Абрамова супраць Беларусі, якая казала, што гэта не што гэта дыскрымінацыя. І пасля гэтага часу мужа, можа быць, не ведаем, і нашы гледачы занадта маладыя, але пасля гэтага змянілася цалкам сітуацыя. На ўсе канцэрты, на шмат чаго яшчэ стала з'яўляцца две чаргі гэтых. Гэта адна з тых крытэрыяў, які ўплывае, можа быць, і таксама ад сістэмы АНУскай. Калі той самы спецдакладчык падкрэслівае ці які-небудзь фокусуе праблему, што зараз робіцца, рэжым, безумоўна, на гэта рэагуе. Ён можа не рэагаваць публічна, але не публічна якісь крокі робяцца. Ну і атрымліваецца, што ўсё ж такі збіраюцца гэтыя факты дыстанцыйна, але на якія факты от сёння, калі і група экспертаў незалежных і той же самы спецдакладчык збіраюць для сваіх рэпортаў, на што робіцца найперш увага? З большай часткі гэта, конечно, катаванне і сістэмныя рэпрэсіі. Калі да аднаго чалавека не то, што не прыцягваецца, але яго асуджаюць некалькі разоў за, можа быць, адзін і той жа артыкул. Там 411, наколькі мы ведаем, год плюс год дадаюць. І, разумеецца, якія формы катаванняў да людзей зараз прымяняюцца. І таксама ідзе дакументаванне людзей, якія з'ехалі з Украіны, з краіны. Ёсць выдатная інстытуцыя Dignity і інстытут па accountability, які знаходзіцца таксама ў Даніі, Андрэя Хуберта, яны з каманды збіраюць такія злачынствы. Умоўна, яны таксама былі прыняты да міжнароднага крымінальнага суда, які карыстаўся іх базай і распачынае зараз такую працу. Таму вось гэта ўсё, безумоўна, робіцца. І не рэжыму, а спецдакладчыкам трэба зразумець, хто гэтыя людзі. То бок, это одна справа, што было, што катаванні былі зроблены, так, ці там людзей збівалі. Другая справа, калі гэтых людзей вызначаюць, і ў тым ліку, напрыклад, з дапамогай Белпол, хто гэтыя людзі, і заносіць як мінімум санкцыйныя спіскі, а як максимум выдаваць на водшук. Таму што, не ведаю, сочыце вы ці не за кейсам Шон Візе, такога невыдатнага беларуса, які зараз спрабуе штосьці застацца ў Нямецчыне. Гэта адна з тых таксама справаў. Можа быць, ведае, не ведае, але я думаю, што вы ведаеце, так, што крымінальная пракуратура Нямецчыны адказала, так, і літаральна на мінулым тыдні у мяне быў контакт з грамадзянінам Украіны, які сидзеў у беларускай турме, і якога таксама катавалі пры Шон Візе, які з вялікім задавальненнем зараз жадае даць сведчанні да прокурораў нямецкіх. Для этого все трэба дакументацыя. І тое, што робяць зараз і спецдакладчыкі, і праваабаронцы, гэта безумоўна пра гэта. То бок вы вот, можа быць, таксама далучаныя да гэтых вот працэсаў, ну ці да разгляду там справы Шанвіза, і то бок ён сапраўды хоча зараз даць паказанні для того, каб аблегчыць. Да чаго там можа па выніку прывесці? Па-першае, незразумела, атрымаў ён яшчэ грамадзянства ці нет, і гэты праект можа быць скончаны. Па-другое, давайте не забываць, што ў Германіі дагэтуль існуе універсальная юрысдыкцыя, ёсць крымінальная адказнасць за тыя самыя катаванні, за злачынствы супраць чалавечнасці, то бок міжнародныя. То бок Германія, калі вельмі захоча, ёй не патрэбны будзе міжнародны крымінальны суд. Яна можа судзіць такіх людзей сваіх нацыянальных. І наколькі гэта практыка можа распаўсюджыцца і па ўсёй Еўропе ці ў дэмакратычных краінах, ну, пачнем з першага кейса, далей паглядзім, тому што я не здзіўлюся, што даволі шмат такіх, якіх сказаць, паліцейскіх ці якіх там можна назваць, збеглі з Беларусі у пошуку лепшага жыцця. Яны у сваёй галаве перавярнулі гэту старонку, але наша задача, конечно, не даць ім гэта зрабіць.
То бок мы зараз гаворым про разгляд справы ў межах універсальнай юрысдыкцыі і вот як вы назіраеце за працэсам, наколькі верагодна, што сапраўды Германія пойдзе на тое, каб ось справу гэтага канкрэтна Шанвіза у межах універсальнай юрысдыкцыі разгледзець і зрабіўшы такім чынам прэцэдэнт? Я думаю, што тут складаецца справа з двух бакоў. Перша юрыдычны, на чым я зараз працую, таксама знайсці сведкаў, якія дадуць сведку, паедуць в Германію, і это трэба арганізацыя ці індывідуальная асоба, якая там падасць в Германії з месца такую скаргу на разгляд. А другое гэта тое, што робіце вы з Мецера, гэта публічнасць. Я ведаю, по-моему, Die Welt или Deutsche Welle хтось пісаў пра гэту справу. Калі ў грамадстве, таксама нямецкам, будзе эта падзея так асвечана, што палітыкі ўжо не змогуць адысці, так і забыцца, заплюшчыць вочы, то працяг працяг будзе. І над гэтым трэба працаваць, таму што гэта якийсь унікальны кейс. Ось акурат такі у працяг гэтай тэмы добра мы выйдзем на тое, каб раскрыць тэму, укладзеную ў загаловак да нашага відэа. Але я звярнуся найперш да допісу у тэлеграм-канале Светланы Ціханаўскай датычна вашай працы і вось гэтай ўсёй і не толькі гэтай сітуацыі. Вы пішаце: нягледзячы на поўную адсутнасць супрацоўніцтва з боку Мінска, збор доказаў парушэння правоў чалавека будзе працягнуты. І далей: гэта аснова для будучага правасуддзя і непазбежнага прыцягнення вінаватых да адказнасці. Гэта не пафаснае слово. Вы сапраўды может быть, вера неправильное тут слово, але разлічваеце, што дойдзе да прыцягнення да адказнасці вінаватых у гвалце, катаваннях і ўсё, што жахлівага адбывалася і адбываецца ў Беларусі? Не, тому что ніякого пафоса я у гэтым всякі сэнсы не укладываю. Тут не то з широкого боку. Змітер, калі мы офісам і экспертамі таксама распрацоўвалі канцэпцыю по ілюстрацыі і выдалі яе і апублікавалі, і былі таксама дыскусійныя моманты, і людзі пыталіся: ага, давайте зараз зробім такой, але калі прыйдзем в Беларусь, то безумоўна мы там будем направо-налево ўсіх сажаць і караць. Гэта не так працуе, на мой погляд. Мы са Светланай Георгіевнай таксама размаўлялі, я казаў, што моя версія такая, якую мы зараз публікуем, трэба з людзьмі быць шчырымі, і мы жадаем новай Беларусі зрабіць такі accountability працэс. Калі мы зараз кажам, напрыклад, пра міжнародны крымінальны суд, выдатная працэдура, што мы можам зараз зрабіць, я маю на увазе, калі мы за мяжой. У маёй ідэальнай карціне міра, калі б гэта быў гібридны трыбунал Беларусі, калі б гэта былі нацыянальныя суды, беларускія суддзі таксама з міжнароднымі, і судзілі гэтых людзей всіх в Беларусі. Я не упэўнены, пры ўсёй маёй павазе да ўсіх, хто разбіраецца ў гэтай тэме, я не упэўнены, што то бок, на мой погляд, што якаяся колькасць людзей пры змене рэжыма збяжыць, і мне падаецца, збягуць яны в одну вялікую краіну, дай Бог з імі, і хай там жывуць, калі ім вельмі падабаецца, астатнія захочуць прымірыцца і застацца ў Беларусі. Таму я вывучаў яго досвед і Латвіі, і Эстоніі, і Літвы, і Украіны, якая зрабіла вельмі шмат памылак, якая ілюстрировала, і таксама, як вы кажаце, як пра ўсіх, і наказала ўсіх. А пасля яны пашлі ў Еўрапейскі суд і даказалі, што гэта што гэта несправядліва. І Польшы. І калі мы з апошніх момантаў канцэпцыі прэзентавалі Інстытут нацыянальнай памяці для новай Беларусі, мы таксама бралі досвед Польшы, якой мы зараз знаходзімся. І, можа быць, ведаеце ці не, што гэту канцэпцыю першаму, каму мы перадалі Карлю Навроцкаму, з якім дамовіліся далей працаваць. То бок гэта ўсё было ўжо. Мы можам зараз, канешне, быць такі стомленыя пасля 6 год у эміграцыі, але я насамрэч веру, калі прыеду ці вярнуся в Беларусь, і, может быть, я, может быть, іншыя людзі будуць займацца гэтым. Мы смяяліся, может быть, цікава былі. Год 10 назад, калі я працаваў у універсітэце, яшчэ выкладчыкам, мы працавалі на кафедры з Васілевічем, былым генпракурорам такім, і старшынёй Конституцыйнага суда. Вельмі разумны чалавек. Я зараз не кажу пра яго ўчынкі, што ён зрабіў кропкі ў гісторыі, але як прафесара і юрыста, безумоўна, вельмі цікавы чалавек. І тады мы яшчэ размаўлялі пра інстытут амбудсмана, на якога ўсе прарочылі Олега Гулака.
Я думаю, вы таксама памятаеце, спадзяюся, што нашы гледачы таксама памятаюць, на жаль, яго зараз з намі няма. І размаўлялі пра ілюстрацыю. Я яму казаў, чаму ж вы зараз не зробіце які-небудзь канцэпт ілюстрацыі, тому што вы прафесар, уже ж не трэба практыкі займацца. І ён мне казаў одну фразу: падрасцеш, зробіш. І калі я зараз эту ілюстрацыю прэзентаваў у Вільні, я казаў, і там былі таксама прафесара, якія з ім працавалі разам, я казаў, ну, можа быць, і час праз 10 год і знайшоў, падрасцеш, зробіш. Таму не разчараваны я. Мне падаецца, што ўсё будзе добра. Ну да, подрос спадар Леоніда Васілевіча. Я добра памятаю, у нас не один раз былі з ім размовы і інтэрв'ю, але вось бачыце, ўсё ж таки ён-то акурат таки не дарос да гэтага. Але давайте вось працягнем ад вожыка патрыёта мемнага. Ізноўку пытанне: ці працягваецца абмеркаванне канцэпцыі ілюстрацыі? Ну, вы кажаце, што ўсё ж таки яна не то што можа быць працягваецца, але прынамсі пашыраецца яе распаўсюд, і вось той же самы ўжо Карл Навроцкі ўжо пра яе ведае. Але далей, мабыць, даходзілі нейкія рэакцыі з сістэмы в акно. Сочыць жа ж за вашай дзейнасцю былі адтуль нейкія флешбекі? Былі. Тут вам добра, конечно, пазваць. Да, мне падаецца, ўжо размаўлялі за нас з маім калегам Анатоліем Лебедзікам, які працуе з пазітыўнай альтэрнатывай, і там, безумоўна, былі такія фідбэкі. У агулам яны, Зміцер, такія: нам падабаецца, мы нічога рабіць не будзем. Ну, то бок яны чакаюць, як адзін вусаты чалавек знікне з гэтага свету, і тады яны гатовыя папрасіць і прабачэння, і пайсці запаўняць самадэкларацыю. Вось такія водгукі былі. Але калі я пачытаць, дзякую, можа быць, яшчэ Ольга Лойка, она, по-моему, сёння будзе у вас. Да, будзе пасля вас, так. Это чалавек, які з шматлікіх, які прачытаў дакументы, мы зараз адбывалася сустрэча, якраз у той же самой Жэневе мы размаўлялі пра гэта. Я казаў, ну, шчыра скажы, што ты думаеш. Мне падаецца, што больш лайтовую версію мы не маглі зрабіць, таму што мне, ну, такой рэальнай версіі, таму што я ўсё ж таки спадзяюся, што я прыеду ў Беларусь, і мне не прыйдзецца, а мне захочацца таксама жыць з тымі беларусамі, якія там жывуць зараз. Іншых беларусак у мяне не будзе, і мне падаецца, у вас таксама. Таму мы такую версію прыдумвалі. Ёй вялікі прывітанне перадавайце і за камент. Але ўсё ж таки ў працяг, калі мы ўжо закранули гэтую тэму, калі ўзнікла сама тэма ілюстрацыі, распрацоўкі канцэпцыі ілюстрацыі, былі словы, ну, не тое што крытыкі, а словы, ну, скажем, перасцярогі, што, маўляў, зараз яны ж там чытаць у пераважнай большасці не будуць вашу канцэпцыю, я маю на увазе там сілавікі, ну, дзе-то там, можа быць, у аналітычным цэнтры прачытаюць, а также ж яны чытаць не будуць, затое прапаганда ім данясе, што вось гэтыя збеглыя, яны там распрацоўваюць канцэпцыю ілюстрацыі, па якой вас у лепшым выпадку усіх нагой пад зад павыкідваюць з працы, а ў горшым выпадку яшчэ пойдзеце на катаржныя працы. І адпаведна, калі вот ім усім пра гэта раскажуць у такім ключы, то якая будзе рэакцыя? Не трэба нам ніякіх зменаў, можа, нам і не падабаецца Лукашенко, але ён гарант нашай бяспечнага будучыні і гэтак далей. То бок сама тэма, наколькі яна, ну, актуальная? Я б недооцениваю Зміцер беларусак і беларусаў, якія працуюць. Мне падаецца, адной якасцю, якой яны могуць ганарыцца, гэта чытаць. Таму што зараз мала хто што робіць на сваіх пасадах, яны чакаюць і выдатна чытаюць. Да мяне дахадзілі і не толькі праз Анатолія, і асабіста, што мы пачыталі, і умоўна дахадзілі чуткі з сістэмы адукацыі, з якой яны казалі, што мы з некаторымі рэчамі згодныя, дзе не згодныя, але будзем размаўляць, калі ўжо все будуць у Беларусі. То бок такога катэгарычнага я нічого не пачуў. А то, што тычыцца Азаронка ці іншую кампанію, ну, я не ведаю, я ні ад ніводнага якогось такого пазітыўнага каментарыя ад людзей, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, не чуў. Ну, то бок, это такая... Все, мне падаецца, разумеюць, што такі Іванушка-дурачок знаходзіцца на тэлевізоры, ну, бог з ім, хай знаходзіцца. То бок, донатаў, як я зараз кожную раніцу, не кожную праз раніцу заляжу, обычное утро і на лічбы, якія ім донацяць. Мне хацелася ж, каб ён зрабіў такі збор у сябе адчыніў і паглядзець, колькі людзей яму задонацяць. Это такая... станцыя, ці як яна, радыё
Руанда, тысячу холмов такая была. Вот она зараз працуе, што ўсё і было ў гісторыі таксама вядома. Ну да, толькі яны чамусьці лічаць, што у іхнім выпадку ўсё будзе інакш абсалютна, то есть а мы-то тут прычым по прынцыпу такім. Конечно, конечно. Дарэчы, узгадалі нашага былога кіраўніка, на жаль, пашоў жыцця Олега Гулака, быў кіраўніком беларускага хельсінскага камітэта. Акурат такі навіна пра тое, што беларускі хельсінскі камітэт па там сказаць скіраванню ад КДБ адпаведных дакументаў прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. Вот якая ваша рэакцыя, вот як вы ацэньваеце эту сітуацыю? Я думаю, нічого нового, тому що Білоруський хельський комітет, експертки, які там працюють, і експерти, це видатні, безумовно, юристи, які роблять свою працю стільки років, і це, мені подається, вже як, гучить як признання навіть. На жаль, з нами не зосталося, безумовно, Олега Гулака. Я така... Давайте гэта доброго чалавека згадаем таксама добрымі словамі пра той самы універсітэт, які мы працаваў. Это першая практыка, я калі працаваў юрыстам, першая практыка, на якую меня взяли. Я Олегу Гулаку напісаў ліст ад рукі у БХК і папрасіў узяць мяне на практыку. А вучыўся я ў той час у міжнародным універсітэце МІЦО, прыватным, на міжнародным праве. Ён мне ад рукі таксама пісаў: прыходзь, грошай няма. І прыходзь. І калі яшчэ памятаюць, і зараз даволі цікава раю, хто працуе зараз у універсітэце, КДБшнікі, падняць мае справаздачы і рэпорты. У БХК ў той час быў штамп з пагоняй. І калі я прыносіў у універсітэт на юрфакі свой рэпорт, ён быў цалкам амаль на кожнай старонке падбіты пагоняй штампам, і ён дагэтуль застаўся. Это такая символічная рэч, якую я хацеў заставіць, і Олег таксама падпісваў гэтыя дакументы. І это чалавек, які распавёў, што такое правы чалавека, як гэтым можна працаваць. І то, што зараз робіць БХК і прадоўжвае рабіць, мне падаецца, гэта прадаўжэнне справы, якой ён пачаў, і гэта заслуга. Я іх не то, што віншую, я ведаю, што зараз модна в фейсбуках пісаць, што вось мяне прызналі таксама, радасць такая вялікая. Не, але то, што яны вялікія малайцы, і гэта не заслуговуюць, то, безумоўна, так. Калі вось ісці з логікі рэжыма, ГБшніка, ўсё астатняга, і калі вот вярнуцца да пачатку нашай размовы, працягнутыя мандаты спецдакладчыка па Беларусі, якія збіраюць факты і сведчанні злачынстваў, катавання, ўсяго астатняга, што тыя ж самыя сілавікі і так званыя робяць, то як доўга чакаць, пакуль экстрэмісцкім фармаваннем ААН не будзе прызнаны? Я думаю, не за гарамі. Я думаю, што не за гарамі. Мы пра BBC чулі так навіну. Пра беларускія ўжо зразумела. Беларускія хаця б яны момант ад моманту штосьці глядяць. А пра BBC даволі мне цікава, хтось суддзіў чуў пра гэты канал. Тем более, што гэта такое. Можа быць, пра Радыё Свабода яны штосьці чулі, а пра BBC наўряд ці. Цяпер, працуючы ці мае досвед такі працаваць на такім на сярэднім узроўні таксама у Беларусі, гэта, мне падаецца, гэта людзі просто не разумеюць, што гэта. Ну, то бок ім прынеслі б на паперы ці на флешкі дакумент, які трэба падпісаць і ў якасці так званага суддзі агучыць. Гэта... Все мы ведаем, з якога будынку гэтыя паперы прыходзяць на праспекце незалежнасці, пераможцаў незалежнасці знаходзіцца. І таму тут не за гарамі, безумоўна. Будзе цікава, калі яны Трампаўскі савет міра прызнаюць экстрэмісцкім. Это не разабраўчыся. Мы палезем. Ну так, думаю, што недоўга да таго, пакуль там Вашынгтонскі абкам прызнаюць экстрэмісцкім фармаваннем, Дзярждэп і ўсё астатняе. Ну, можа, толькі што Пентагон пабаяцца. Я хацеў бы вярнуцца да тэмы ануляваных пашпартоў. Шмат пра гэта напісалі, але тым не менш, мне цікава ваша ацэнка як юрыста гэтай сітуацыі і ваша бачанне ці парада, што ў гэтай сітуацыі людзям рабіць. Шмат уже казалі, вы правильно казалі, што ануляванне гэтых паспартаў умоўна не страчвае у людзей грамадзянства, але мы ведаем, для чаго яны робяцца, тому што гэтыя людзі перш за ўсё не змогуць вярнуцца ў Беларусь. На мой погляд, такая помста мелкая, якімі яны зачыняюць яшчэ адні дзверы, каб людзі некалькі разоў падумалі, ці могуць яны вярнуцца, я маю на ўвазе зараз героя Міколы Статкевіча.
каб это не было прыкладу для іншых людзей, што для этого зрабіць. Што тычыцца пашпартоў для людзей, якія знаходзяцца ў Еўропе, як мы з вами, то тут сітуацыя, конечно, палепей. Мы travel-докі маем, тут дакументы падружжа, і это адна з задач офісу таксама кожны раз распавядаць на палітычным узроўні, што трэба такія дакументы і тэрмін дзеяння прадаўжаць. І наколькі вы чулі, моя калежанка Оля Добровольская з Павлом Матушкам сустракаліся у зараз міністэрстве, і там яшчэ раз агучвалі, што тэрмін дзеяння дакументу падружжа будзе падоўжаны, што он сам рацыянальна так зрабіць, там што я ведаю праблему умоўным Вроцлаве, дзе па 9 месяцаў разглядаюць такія справы. Але з гэтай праблемай у краінах Еўропы, мне падаецца, яшчэ можна штось зрабіць, ну не то што зрабіць, больш-менш сітуацыя нармалёвая. Безумоўна, даволі цяжка сітуацыя з Грузіяй. Ці сітуацыя з Арменіяй, што трэба рабіць. У гэтым выпадку, конечно, я б рэкамендаваў рабіць візу і перабірацца больш бяспечныя краіны. Калі выбіраць паміж Грузіяй і Арменіяй, я б рэкамендаваў заставацца ў Арменіі. На мой погляд, не тое ж з боку палітычна, а з боку майго юрыдычна, колькі чалавек атрымалася адтуль вытащыць і спасці, то у мяне няма, дзякуй Богу, ніводнага кейса з Арменіі. Зараз няма кейса ніводнага з Грузіі, але мы бачым, як там мой калега Роман Кисляк б'ецца з гэтай сістэмай з міжнароднай аховы ці статусу чакача атрымання такого. Як мага хутчэй зрабіць візу і трапіць на тэрыторыю Еўразвяза. Можа быць, такі маленькі спойлер, я зараз не буду казаць ні імён, ні чогось такога, але нас атрымалася перавесці некалькі чалавек з Грузіі з пратэрмінаванымі паспартамі на тэрыторыю Еўропы. Поэтому, калі будзе магчыма это распавядзем абавязкова, можа быць, і прыйду на Еўрарадыё, але гэтым біліся 1,5 гады, каб трошки штурхнуць, тому што, ну, наколькі вы, можа, памятаеце, што там больш за 12 000 беларусаў знаходзіцца ў Грузіі, безумоўна, не все з іх палітычныя, бла-бла-бла, але з палітычнымі мы, безумоўна, працуем і дапамагаем. Як роўна ж дапамагаем і з такой жа ж праблемай для беларусаў в Амерыцы і да іншых краінах, так. Леонид, вот, ну, может таки трошечку у бок, але калі з'явілася інфармацыя ад Ігора Карнея, здаецца, першая я агучыў, там, ну, ці іншыя, але іншыя людзі под гэта трапляюць, што былі ануляваныя пашпарты, я адразу подумаў, ну вось, а Бяляцкі зараз у Жэневе. І уявім сабе, што ён-то выехаў, калі я не памыляюся, маючы пашпарт беларускі на руках, і калі ён туды паехаў па гэтым пашпарце, то як яму вяртацца? Ну ладно, ён тут на тэрыторыі Еўразвяза, межаў няма, можа там неяк так яшчэ можа даехаць. А што рабіць, скажем, там Сергею Ціхановскаму, які, наколькі я подазрываю, таксама па беларускім пашпарце паляцеў, ну можа і не, але уявім сабе сітуацыю. Чалавек вось па беларускім пашпарце некуды там адправіўся, паляцеў у Штаты, у Канаду, там Брытанію ці яшчэ дзе-нибудь паехаў, і тут раптам пашпарт анулявалі. Што рабіць? Для этого існуюць у нас travel-докі, Зміцер, якія мы паказваем на всех межах, якіх вы зараз ехалі і таксама і вандравалі. Вы перш, ну, не то, што перш за ўсё, вы, безумоўна, паказваеце пашпарт нацыянальны свой, а пасля вы паказваеце travel-док ці карту пабыта ці штось такое, рэзідэнс-карт, і пасля і па ёй глядзяць таксама, працуе ці не працуе эта сістэма. Дарэчы, ну, на мой погляд, гэта самае першае, што трэба мець. То бок, глядзіце выпадак, мы с вами уже абмяркоўвалі, падаецца, у мінулых эфірах, што ёсць даэтуль тая праблема на Кіпры, калі travel-докі польскія, так, не travel-докі. То бок, карта рэзідэнта працуе, а travel-док, зелёненькая такая кніжка, дакумент падарожжа, яна пакуль даэтуль не працуе для Кіпра, ну, толькі не працуе польская. То бок, калі пластык вы маеце, то вы, безумоўна, пацверджваеце, што краіна Еўрапейскага звязу, напрыклад, в нашым выпадку з вами Польша, ужо вас ідэнтыфікавала, праверыла, і што ў іх ёсць дадзеныя. І мы в выпадку абароны людзей за мяжой, калі, напрыклад, іх хапае Інтэрпол, кажам пра гэта, што людзі, якія атрымалі дакументы, і нават іх уже пашпарт таксама пратэрмінаваны, а не ануляваны, у іх ёсць еўрапейскі ID, і не будзем хаваць так, што еўрапейскі ID мы атрымоўваем пасля праверкі спецслужбаў тут,
Мгм. Ну, это стандартная процедура во ўсім свеце, это не толькі што для нас это робіцца. І это яшчэ адзін чыннік, калі ты пацверджваеш сваю асобу і пасля ты ўжо вяртаешся і зробіш пашпарт такі дакумент падружжа з паперамі. А што тычыцца Амерыкі, пра якую вы кажаце, я ні разу ў гэтай краіне не быў, але наколькі я ведаю, што захацелася пажартаваць, што уезд рубль выезд бесплатно. Наколькі я разумею, што там не пытаюцца пра дакументы, калі выязджаеш, і ў іх міграцыйная сістэма зробленая такая, што на выезд, што вы там не зрабілі, даюць права з'ехаць і нічога не пацверджваць. Таму вось так. Владимир Кисляк пытается, якія краіны ЕС лепшыя ў плане скончыўшагася беларускага пашпарту? Думайце пра тое, дзе знаходзіцца больш за ўсё беларусаў. Калі знаходзіцца больш за ўсё беларусаў, значыць, яны больш за ўсё звяртаюцца ў мясцовыя ці дзяржаўныя такія органы, і значыць, гэта пытанне стаіць на павесцы. Гэта, безумоўна, зараз Літва і Польша, але не трэба забываць, што у нас ёсць прадстаўніцтва і в Італіі, і в Эстоніі, і в Чэхіі, дзе працуюць мае выдатныя калегі-калежанкі, якія таксама гэтай справай дапамагаюць. Мы зараз бачылі Гішпанію, якая прызнала праатрыміраваныя пашпарты беларускія. Таму практычна выбірайце, дзе больш беларусаў і беларусак, якія вам дапамогуць таксама і скажуць, што трэба зрабіць. Але тут кожны выбірае сам, конечно, куды ехаць. Ну і на завяршэнне я хацеў бы яшчэ, каб вы, можа быть, такую ацэнку зрабілі таго, з якімі найперш праблемамі беларусы сутыкаюцца. Ну, я так разумею, што ўсё ж такі праблемы легалізацыі можа быць на першым месцы, але і іншыя. То бок па юрыдычную дапамогу, ось да вас асабіста, да юрыдычнага аддзела у офіса, там ці да вашых калег у іншых структурах, з якімі пытаннямі найперш звяртаюцца? Больш за ўсё два моманты. Безумоўна, што кожны з беларусаў беларуску можа напісаць ліст на email, які ёсць на сайце, і тады мы дапамагаем каких-то рэчах. І другі момант это асабістыя размовы, з якія робіць Святлана, і часам далучае мяне таксама, дзе мы размаўляем, дзе людзі наўпрост можуць запытаць, што іх там турбуе. Пытанне легалізацыйнае з дакументамі пра дзяцей, часам пра нерухомасць, часам людзям трэба пачуць, што ў Беларусь небяспечна ехаць. Мне падаецца, што гэта ўжо пытанне даўно зачыненае, але час ад часам людзі ўсё роўна задаюць гэта пытанне. Некаторыя людзі шукаюць ліст падтрымкі для якіх там працэдур. Даволі часта гэта Злучаныя Штаты Амерыкі, але это асобны трэк. Там для суду абавязкова ліст падтрымкі і шмат чаго. І мы дапамагаем тут, калі справа, безумоўна, палітычная. Я разумею ўсе рызыкі і ўсе моманты, але калі гэта справа эканамічная, і мы ведаем, як трапілі на Злучаныя Штаты Амерыку праз выдатную Мексіку, тут на жаль, шансы вам дапамагчы абмежаваныя. Умоўна, легалізацыя, як зрабіць медыцыну, я маю страхоўку, школа для дзяцей. Вельмі балючае пытанне, але я ведаю, што ім займаецца Павел Латушка, гэта пенсіянеры пенсіі. Так, я памятаю пра яго кожны раз і кожны раз нагадываю. Балючае пытанне, як вывесці сваіх родных з іншых краін, не толькі еўрапейскіх, не толькі Грузіі, Арменіі, да Еўропы. І пытанне працы, хутчэй за ўсё, гэта людзі якіхсьці такіх творчых прафесій, яны знаходзяцца зараз у статусе чакання дакументаў, але чакання дакументаў для вас, для мяне, мы можам выйсці ў онлайн і папрацаваць, а для шмат каго трэба вандраваць і зарабляць грошы, што відавочна. І тады, конечно, можна ўключыцца ў гэты працэс і паспрабаваць чымсьці дапамагчы, але это все даволі цяжка.
Выбачайте, тут может быть коротко, не могу просто обойсці і ваш папярэдні допіс про тое, что ў Беларусі працягваецца катастрофа. Вы пишете: факт зніжэння колькасці палітычных зняволеных ніжэй за 900 чалавек упершыню за 4 гады не дае, на жаль, ніякага аптымізму. За гэтым хаваецца працяг рэпрэсіяў, сістэма не змянілася. Канвеер палітычнага пераследу працуе без спынення. Але мы бачым, што апошняя вось група вызваленых, пераважная большасць з іх атрымала магчымасць заставацца ў краіне, да, зразумела, з абмежаваннямі, але не без дэпартацыі. Коул кажа про тое, што ўзнімаецца пытанне про ўсё ж таки, каб не было адных вызвалілі, другіх пасадзілі, то бок, ну, как бы такое зніжэнне ўзроўню рэпрэсій. Як вам бачыцца, якія перспектывы ў гэтага працэсу? Ці ёсць пробліск аптымізму, як кажуць? Я буду казаць пра юрыдычную, пра праваабарончую, можа, тэму напрыканцы, таму што калі мы кажам, ці некаторыя людзі кажуць пра паляпшэнне сітуацыі, я яе зусім не бачу, на жаль, і безумоўна я ўдзячны амерыканцам, якія дапамагаюць і вызваляюць людзей, і у іх ёсць шанец застацца ў Беларусі. Мы зараз можам не абмяркоўваць, якіх умовах яны засталіся, хаця для мяне это відавочна, што не ў чалавечых у любым выпадку, але у такіх, калі мне задаюць такое пытанне, я заўсёды ўзгадываю, зараз у мяне ёсць 3 кейсы, 3 дарослых чалавека, якіх дэпартавалі з краіны, і іх дзеці засталіся ў Беларусі. Іх нельга вытащыць ні юрыдычна, ні практычна, якім чынам. Я б'юся ва ўсе дзверы з маёй калежанкі Волі Зазулінскай, каб дапамагчы гэты сем'і ўз'яднаць. Я не ведаю, што зрабіць. Это правовы дэфолт, дзе не існуе ніякіх законаў. І то, што мы зараз бачым лічбу крыху менш 1000 чалавек, это мы якіх ведаем. Ці людзі, якія перадаюць дадзеныя праваабаронцам, і яны просяць момантамі не публікаваць іх дадзеныя, таму што баяцца ці па іншым чыннікам. Кардынальнай сістэмы я просто не бачу. Мне падаецца, калі мы з вами перасечем мяжу да Брэста, то тады мы з Брэста выйдзем з вами ў эфір з цягніку і скажам, што штосьці змянілася, і мы з метром едзем на Менск і будзем праводзіць эфір там. Гэта будзе паляпшэнне. Што зараз робіцца? Не, я не бачу. Дзякуй вялікі. Ну, як мы ўжо тут разам з Леанідам анансавалі, працягнем гэтую тэму у тым ліку з нашай наступнай госцяй, эканамічнай аглядальніцай і былой палітзняволенай Вольгай Лойкай. А з Леанідам я на сёння развітваюся. Нагадаю, што з намі ў эфіры быў дарадца Святланы Ціхановскай па юрыдычных пытаннях Леанід Марозаў. Дзякуй вялікі, Леанід. Падпісывайцеся на сацыяльныя сеткі як офіса, так і кабінета і іншых структураў дэмсілаў, не забываючы падпісвацца на YouTube канал Еўрарады. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.